Ой, добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Уяўляеце, я сёння перамагла на танцавальным конкурсе. І мне уручылі першы прыз. Ой! 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ой, Добрый вечер усім. прывітанне Топа. А ты ўсё танцуеш. Так, Топочка, хочеш покажу мой конкурсний танець? Сядай зручней, я почну спочатку. Не-не-не-не-не-не-не. А? Не хочу я глядзець ніякі танец. Але чаму? Ён вельмі прыгожы. Ты, Янка, лепш бы як Рыся спортом занялася. Дакладна больш карысная справа. А танцы ўвогуле абсалютна бессэнсоўны занятак. Па-першае, танцы, як і спорт, патрабуюць добрай фізічнай падрыхтоўкі. А па-другое, я сёння перамагла на танцавальным конкурсе і атрымала прыз. І дзе ён? Ды вось, перада мной. Якая прыгожая кардоначка. Вельмі. А што ў ёй? Пакуль не ведаю. Як не ведаеш? Ты яшчэ не глядзела? Не, я пакуль проста радуюся, што перамагла. Янка, а давай разам паглядзім, што табе ўручылі. А можа там цукеркі? Можа. Тады давер мне першаму паглядзець, што за прыз ты атрымала. Не-а. Чаму? Таму, што я пакуль хачу проста любавацца прыгожай кардоначкай. Ай, а калі збіраешся яе адкрыць? Не ведаю. Можа, заўтра. Не-не-не, так справа не пойдзе. Янка заўтра адна свой прыз злупае. Трэба штосьці прыдумаць. Што ты там бурчыш, Топа? А я не бурчу. Просто ты со сваёй кардонкай збіла мяне з думкі. З якой думкі? Мне трэба прыдумаць жаданне, якое выканае залатая рыбка. Топа, хочаш сказаць, што злавіў чароўную рыбку? Ха, не выдумляй. Ну, чого я не выдумляю? Не лавіў я рыбку. А тады дзе плануеш яе сустрэць, каб загадаць жаданне? Янка, колькі пытанняў. Рыбка ўжо ў маім пакойчыку. Што? Адкуль яна там узялася? Вядома, з казкі. Захацела ў мяне пагасціць. Вось коска ёй і падказала наш адрас. Цікава. А адкуль рыбка цябе ведае? Як адкуль? Ну, а коска ў яе часта бывае і пра ўсіх нас расказвае. Вось рыбка і вырашыла пазнаёміцца са славутым вядучым калыханкі Мішкам Топам. А з усімі астатнімі вядучымі яна не планавала пазнаёміцца? Ну, можа, і планавала пазней. А пакуль толькі са мной. Так, Янка, пасядзі ціха, бо мне трэба засяродзіцца і прыдумаць, што ў залатой рыбкі папрасіць. Топачка, прабач, я ж не ведала, што ў цябе такая важная справа. Больш не буду табе перашкаджаць. Янка, я вось тут падумаў, мне няма чаго прасіць у рыбкі. Можа, ты хочаш штосьці пажадаць? Ты саступаеш сваё жаданне мне? Ну, чаму не саступіць? Мы ж сябры. Ой, Топачка, які ты шчодры і адданы сябар. Я пабегла? Бежы. А Яночка, толькі у абмен на жаданне зрабі для мяне адну дробязь. Вядома. А што за дробязь? Аддай мне свой прыз.
Але... Ну, не будь скнарай. Ты ж можаш попросіць у рыбкі, каб яна зрабіла цябе лепшай танцоркай у свеце. І тады прызоў у цябе будзе колькі заўгодна. Добра, я худенька. Ой, Янка, ну нельга ж быць такой даверлівай. Зараз я уважліва пагляджу на твой смачны прыз. Добрый вечер, деточки мои любые кветочки. Дядулечка, прывітанне. О, Топа, а чему ты тут один? И что тут робіць прыз Яны, які ўручылі ёй на танцевальном конкурсе? А? А у Яны з'явілася неадкладная справа. А свой прыз яна мне аддала. Вось як, але чаму? Чаму? Ну? Таму, што ён ёй не спадабаўся. Дзіўна. Яна вырашыла ўвогуле ад салодкага адмовіцца, бо ёй трэба за фігурай сачыць. Яна ж у нас марыць стаць сусветна вядомай танцоркай. Топочка, а ты упэўнены, што прыз – гэта ласункі? Ну, вядома. Які ж яшчэ прызы могуць парадаваць дзяцей? О, Ой, добрый вечер, дядуля. прывітанне, Яночка. Віншую цябе з перамогай на танцавальным конкурсе. Дякую, дядулечка. Топа. Ой, а дзе ён? Толькі што быў тут. Сказаў, што ты яму свой прыз аддала. Было такое. Ну, шчыра кажучы, я яго абмяняла на жаданне для залатой рыбкі. Чым далей, тым цікавей. Топа злавіў залатую рыбку. Ай, не лавіў. Я запрасіў у госці. А калі ты, Яночка, у пакоі яе не застала, я не вінаваты. Рыбка ж чароўная. Захацела – з'явілася. Захацела – і ў казку вярнулася. Да я до твайго пакоя, Топачка, не дайшла, бо перадумала мяняць прыз на жаданне. А якое жаданне ў цябе было, Яночка? Я хацела папрасіць у рыбкі зрабіць мяне лепшай танцоркай у свеце. А потым вырашыла справіцца і без рыбкі. Сама стану многа працаваць і паступова дайду да сваёй мэты. Значыць, прыз табе назад вяртаць? Можам ім падзяліцца. Ты ж мне даў сваё жаданне. Ой, якая ж ты цудоўная сяброўка, Яночка. Ой, ну, давай дзяліцца. Палова лепш, чым нічога. Ну, вы пакуль што разглядайце, што там за прыз, а мы з дзеткамі пачнём глядзець мультыплікацыйную казку. Дядулечка, уявіце, Яне за перамогу ў танцавальным конкурсе уручылі не цукеркі, а энцыклапедыю танцаў. Я так рада! Буду вывучаць гісторыю танцаў і прыдумваць новыя. Добра, што табе прыз спадабаўся. Ну, а зараз, дзетачкі мае любыя кветачкі, час рыхтавацца да сну. Ой, бяжым! Мыть тварыкі, чысціць зубкі і адпраўляемся ў ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі. Ой, дабраніч, дзяўчынкі і хлопчыкі. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Ой. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, ваша
ти закривай. Баю-бай, баю-бай, оченята закривай. Покрысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так сама каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, оченята закривай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засинай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засинай.